Купальской ночи. Назад, лезь назад! У машину! А, божечки. Что за... Якой холеры тут такі срач? Каб я усраўся, что тут было? Хто гэта учыніў, дзеці? Не. Трасца, ну і бредоце! Ну я ж дзяўчынка. Блять! Фу! Не выходь! Ох, ну и свинюха! Тут так чистенько. А гэта што за шум? Можа яшчэ і рухавік? Ну, звычайна я яго не чую, бо ведаеш, у мяне там музычка грае. Ты ён аж падпёр твой з натугі! Яшчэ крыху я басрэцца! Ты аліву ўвогуле тут правярала? А што значыць правяраць аліву? Што значыць правяраць аліву? Прыйдзецца павазіцца. На пару тысяч пацягне. Халера! Ну добра. О, шапоча, як новенькі! Што? Нічога, не бяры на ўвагу. Ну што? Я просто хачу естачкі. Ведаеш, я магу быць даволі нестабільнай, калі я вельмі галодная. І жывоцік можа балець. У бардачку арахіс. Чаму ты не паела арэхаў? Я не хачу арэшку, я хачу Макдоналдс. Курыцу грыль, калі ласка, одну порцыю. Одна вялікая кола зеро і вялікую бульбу фры. Вялікую, ты заказаў вялікую? Так я сказаў вялікую.